Сумеснае стратэгічнае беларуска-расійскае вучэнне «Захад-2017» выходзіць на завяршальны этап. Па яго задуме прадугледжана, што на тэрыторыю Беларусі і Калінінградскай вобласці Расіі праніклі экстрэмісцкія групы, каб дэстабілізаваць абстаноўку ў саюзнай дзяржаве. Асобныя этапы вучэння праходзяць і на тэрыторыі Віцебскай вобласці. Так, каля 200 байцоў вызвалялі глыбока ад умоўных тэрарыстаў. Тэрытарыяльныя войскі разам з прадстаўнікамі сілавых структур раёна адпрацоўвалі сумесную абарону важных аб'ектаў і змагаліся з умоўным праціўнікам. Затым, як вопытныя байцы выконвалі нялёгкія задачы, назіраў Артур Смалякоў. Ведется штурм здания. Такія кадры заўсёды выглядаюць эфектна. Пыл у паветры, ваенная тэхніка, гучныя стрэлы. За лічаныя хвіліны пустыя будынкі і сельскія дарогі становяцца тэатрам баявых дзеянняў. У глыбокім ладзіцца стратэгічнае вучэнне «Захад-2017». Сцэнарый абарончы. Кожны эпізод пад пільнай увагай кіраўніка вобласці. Сцэна нумар 1 – затрыманне злачынцаў на транспарте. Территориальная оборона – это прежде всего защитить свою территорию. Предприятия, заводы, фабрики, там, где производятся продукты питания и так далее, и тому подобное. Водозаборы, электричество. То есть это наша задача. Для этого региона это колоссальный опыт. Мы не зря сегодня работаем с председателями районов Витебской области, в целом здесь, чтобы все видели, понимали, как это делается. Я хочу еще раз сказать, это уже не игра. Этим нужно заниматься на профессиональном уровне. Імклівыя падзеі, імгненная рэакцыя герояў дня, развіццё дзеянняў дынамічнае. У насычаным раскладзе глыбоцкіх рэйдаў абарона стратэгічна важнага аб'екта ад нападу ворага і вызвалення заложнікаў у населеным пункце. Выратавальная аперацыя праходзіць без эксцэсаў. Самае важнае – абысціся без ахвяр сярод мирнага насельніцтва. И вот сегодня на занятиях мы отрабатываем этот вопрос, обращая внимание и руководителей, и руководителей местных органов власти, что в первую очередь они ответственны за то, что при проведении мероприятий стабилизации обстановки в первую очередь уделялось первостепенное значение – это обеспечение безопасности населения. Старшыня аблвыканкама адзначае, да вучэння глыбачане падрыхтаваліся добра. За плячыма велізарная праца па мабілізацыі насельніцтва і фарміраванні штаба. У тэрытарыяльныя войскі на час вучэнняў закліканы каля 200 жыхароў. Перад пачаткам захаду яны 2 тыдні правялі на зборах, дзе ўзгадалі неабходныя навыкі. Для кожнага з іх і для кіраўніцтва раёна гэтыя манёўры сталі вялікай школай і каштоўным вопытам. Сегодня я вижу, глубочане прониклись сознанием, что, не дай бог, над нашей глубочиной угроза опасности. И вот сегодня те практические мероприятия, которые проходят, мы видим, и радужка, мы видим, как ответственно несут службу наши часовые, как работают патрули, как работает РОВД, как работает РУЧС, КГБ. Все службы работают взаимодействие. Ні дрэннае надвор'е, ні маштаб вучэнняў не перашкодзілі каардынацыі дзеянняў. Кіраўнік вобласці вынікамі агляду задаволены і гатовы падзяліцца планамі на будучае. Стаць ваенным палігонам і навучыцца адбіваць напады умоўнага ворага трэба будзе кожнаму раёну Віцебскай вобласці. Быць у поўнай баявой гатоўнасці для тэрытарыяльнай абароны – задача нумар 1. Артур Смалякоў, Леонид Табола, навіны Глыбоцкі раён.